Перадапошні ў гэтым годзе аўкцыён рэкардсмен па колькасці лотаў – 31. Усяго ў снежні на продаж было выстаўлена амаль 140 аб'ектаў камунальнай уласнасці, якія закінуты і не выкарыстоўваюцца. Больш за 80% іх з пачатковай цаной у адну базавую велічыню – 23 рублі. Такога распродажу дзяржаўнай нерухомасці фонд «Брэст-аблмаёмасць» дагэтуль яшчэ не праводзіў. В основном это аб'екты социально-бытавого назначэння – школы, бані, детские сады. Практически все объекты находятся в сельской местности или в малых городах. Это сложно вовлекаемые в хозяйственный оборот объекты. И даже с начальной ценой, равной базовой величине, они тоже не очень-то находят своих покупателей. Иногда надо годы для того, чтобы продать такие объекты. Вось і на гэтым аукцыёне пакупнікоў не шмат, усяго пяцёра. І тым не менш па адным аб'екце, сельскім доме культуры ў Камянецкім раёне, нават адбыліся сур'ёзныя таргі. Начальная цена предмета аукциона – одна базовая величина. 3380 участник в одном 35 раз, 3380 участник под номером 35 2 и 3380 рублей 3 продано участнику под аукционным номером 35. Поздравляю вас! Мы ездили, да, на объект, конечно же, мы его смотрели, очень хорошая природа рядом, и мы готовы исполнить условия аукциона и заниматься там предпринимательской деятельностью. Быстрее всего, что будут какие-то оказания услуг. Там же для туризма может быть что-то в этом роде. Яшчэ тры аб'екты знайшлі пакупнікоў ужо без таргоў. Прадпрымальнік з Расіі Дмітрый Хромаў набыў комплекс будынка ў частковай бальніцы ў аграградку Бытень. Плануе наладзіць вытворчасць прадуктаў харчавання. Я сам с Холцевичского района, объект знаю хорошо. Это бывшая больница, находится в центре города, ну, агрогородока. Вот. Планирую заняться реконструкцией и созданием рабочих мест. Потенциал у меня минимум 15-20 рабочих мест. Задзейнічаць нерухомасць для новой дзейнасці – галоўная задача аукцыёнаў. Фонд «Брэст-аблмаёмасць» імкнецца выкарыстоўваць яшчэ і такі спосаб, як перадача аб'ектаў ва ўласнасць пад рэалізацыю інвестпраектаў, перадача ў карыстанне пад гарантыі стварэння новых працоўных месцаў. Праўда, пакуль такі варыянт выкарыстоўваецца мала. Магчыма, пакупнікоў палохаюць больш сур'ёзныя абавязацельствы. Мы большие надежды возлагаем на вступление с 1 января в силу всех особенностей указа по развитию торговли в сельской местности. И будем предлагать, возможно, даже какие-то тематические продажи, тематические предложения именно по тем объектам, которые расположены в этих населенных пунктах, где намечается активизация торговли. Усяго ў гэтым годзе фонд «Брэст-аблмаёмасць» працаваў з уцягваннем у гаспадарчы абарот больш чым 400 аб'ектаў нерухомасці. Мяркуецца, што 70% іх атрымаюць новае жыццё. Апошні ў гэтым годзе аукцыён адбудзецца 29 снежня. Людмила Салзіна, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».